Солнце, выйди, прошу. Не хавайся за горою. Мороз забил человека. И он ляжить тут, бедный. Мороз забил человека. И он ляжить тут, бедный. Солнце, моя мать. Месяц, мой батька. Гэтыя маленькія зорачкі мае браты і сёстры. Гэтыя маленькія зорачкі мае браты і сёстры. Крэпасць. Калісьці тут рабілі шмат топленага масла. У яго неверагодны пах і смак. Гэты пах панаваў у маёй вёсцы. У дзяцінстве мы спаборнічалі. Каб яшчэ хто-небудзь майго ўзросту быў жывы, ён бы сказаў, што Хвтыса умеў добра лазіць па горах. Я мог вісець на адным пальцы, усім сваім цяжарам, на ім адным. Вежы былі нашыя, з веядаўраў. На самым версе вежы вісеў мех. Кажуць, у ім захоўвалася святая кніга, у ёй была запісаная нашая гісторыя. Каштоўная гісторыя, легенда, пра якую дайшла да неба. Папярэджвалі, каб я яго не кранаў. Шмат разоў я даходзіў да вяршыні вежы. Мне было цікава, што напісана ў кнізе. Але я не мог дацягнуцца. У мяне кружылася галава. Там адбывалася нешта нябачнае.
Калі я вярнуўся сюды праз гады, вежа на мяне больш не чакала. Мяшок таксама прапаў назаўсёды. Як малое бездапаможнае дзіця не хоча пакідаць бацькоў, так і нам было цяжка сысці адсюль. Гэта быў найбольшы боль. Вялізныя душэўныя пакуты. Ніхто ніколі не зрабіў нам так балюча. Я таксама нідзе не чытаў пра нешта падобнае. Мы падаліся ў выгнанне. Нас асудзілі. Быццам у Сібір. Нас заслалі. Ніхто не ведаў, ці мы выжывем. Так нас перасялілі, хэўсураў, са схіленымі галовамі. Нас грузілі ў машыны, пазней гналі, як скаціну. У дзікія пустэчы, дзе няма нават вады, лесу, дрэва, ані ежы. На бясплодную зямлю, дзе мы павінны былі жыць. Гэта было больш балюча, чым нашае выгнанне з дому. Чалавек вытрымае нават у пекле. Мы прызвычаіліся да гэтых нялюдскіх умоваў. Хэўсуры вельмі адрозныя ад іншых жыхароў Каўказу. У 19 стагоддзі паўстала думка, што яны нашчадкі рыцараў-крыжакоў. Матэрыяльная культура хэўсураў, простая, падобная да мальтыйскіх крыжы на шчытах, і вонкавы выгляд адрозны ад рэшты жыхароў Каўказу. Нагадвае рыцараў-крыжакоў. Характар у іх таксама быў іншы, рашучы, палкі. Бясстрашныя, верныя прысязе і адважныя, хэўсуры насамрэч нагадваюць апошніх рыцараў. У хэўсурэці не было грашовай адзінкі. Манеты, што абменьвалі на зброю, выкарыстоўвалі як упрыгожванне, плацілі падатак каралю вайсковай службаю. Удзел у вайне быў для іх гонарам. Іх заўсёды паважалі за мужнасць і гераічныя ўчынкі. Бацьку звалі Гадуа. Ён лячыў, дакранаўся да галавы і, калі выяўляў хваробу, далонямі выкрываў прычыну і рабіў аперацыю. Калі была хворая костка, ён ачышчаў месца заражэння, выдаляў, што трэба было выдаліць, а потым лячыў. Ён кінуў гэты занятак, калі прыйшоў у храм правадыром старэйшын. Там яму забаранілі рабіць аперацыі. Храм яму забараніў. Я пытаўся ў яго, ці ён хоча быць кіраўніком старэйшын. Мой бацька, які ведаў законы хэўсураў, ведаў усё. У судзе ён вырашаў важныя справы. У залежнасці ад таго, якую і дзе нанеслі рану, можна прызначыць памер кампенсацыі, драму. Колькі пшанічных зерняў месціцца ў ране, столькі скаціны павінен аддаць злачынца ахвяры. Усё мае сваю цану. Чырвоныя захопнікі. Вясною 1920 года Чырвоная армія заняла Азербайджан.
Урад Ленина отчаянно патрабаваў нафтавае радовішчы Баку. У тыя часы Грузія не была цікавая бальшавікам. Дайшло нават да таго, што Ленін заключыў перамір'е з урадам Грузіі, а таксама прызнаў яе незалежнасць. Гэтая дамова найбольш перашкаджала інтарэсам пэўнага грузінскага бальшавіка. Ім быў Іосіф Вісарыёнавіч Джугашвілі, псеўданім Сталін. Гэтае перамір'е стала трагічным таксама для маладой рэспублікі. Джугашвілі вырашыў ім скарыстацца. У 1921 годзе Сталін настойліва патрабуе нападу на тэрыторыі незалежнай Грузіі. 11-я армія перакрочвае мяжу Грузіі на поўдні. Уварваннем асабіста кіраваў Сталін з Масквы. У сярэдзіне лютага бальшавікі ўварваліся ў Тбілісі. У склад войска Грузіі ўваходзілі афіцэры, народная гвардыя, добраахвотнікі, студэнты, юнкеры. Поплеч з імі стаяў атрад горцаў. Пад самым Тбілісі ў лютым першы раз перасекліся дарогі Сталіна і Хеўсураў. Нягледзячы на ахвяры грузінскіх жаўнераў, чырвоныя атрымалі нечаканы падарунак. Паводле загаду старшыні ўраду Грузіі, грузінская армія павінна была здаць пазіцыі. Чырвоная армія, замест таго, каб пакінуць Грузію, заняла яе тэрыторыю. Тбілісі саветызавалі, а хеўсуры вярнуліся ў горы. Грузінскі народ не змірыўся з панаваннем бальшавіцкай Расеі. На супраціў грузінаў Расея адказала чырвоным тэрорам. Пачаліся арышты, расстрэлы, пераслед духавенства, рабаванне цэркваў. Чырвоны тэрор дабраўся ў горы. У 1922 годзе, праз год пасля савецкага нападу, выбухнула паўстанне. Казалі, што ўзорам прысягі атрада паўстанцаў былі правілы хеўсураў. Змагары з чырвоным тэрорам ведалі дакладна, хто можа іх падтрымаць. Хеўсурскае паўстанне. Гісторыя Баліяуры. Калі на нас напала савецкае войска, мы вырашылі прывесці іх як найбольш у каньён ракі Арагві. Вялікі атрад праціўніка ўвайшоў у вузкі перашыек і пачалася бойка. Расейцы з вялікай цяжкасцю перасоўваліся наперад. Мы цешыліся, што нашыя планы здзейсніліся. Хеўсуры заўзята біліся.
Адзін з іх загадаў 5 асобам кінуць зброю. Мы здалёк заўважылі сілуэты. Калі яны падышлі бліжэй, мы зразумелі, што іх вёў аднаногі горад, наставіўшы зброю. Мы не верылі вачам, пакуль яны не падышлі вельмі блізка. Стары сказаў палонным: «У вас няма вялікіх навыкаў». Я з захапленнем глядзеў на гэтага сівога мужчыну. На жаль, ужо не памятаю ані імя, ані прозвішча гэтага шаноўнага чалавека. Пасля прыходу бальшавікоў я ішоў уначы па рэйках чыгункі у накірунку Грузіі. Я пакінуў у слязах украінку Лізу, якая мяне кахала. Я таксама шчыра яе кахаў. Я дабраўся да Тбілісі. Пасля бальшавізацыі я ўцёк у Батумі. Я пакінуў усё каштоўнае. Разам з 8 узброенымі асобамі мы выехалі з Тбілісі. Даведаўшыся, што Чалакашвілі ў дарозе, мы далучыліся да яго. Я ўдзельнічаў у паўстанні хаўрусаў. Пад акупацыяй гэта было найлепшым рашэннем. У тым самым годзе я забіў кінжалам Чыкавані ў даліне Асы. Яго прыслаў урад, каб разбіць хаўсураў і ўзмацніць бальшавікоў. Урад нас спалохаўся. Я застаўся ў Архоце. На мяне паўсюль палявалі, але не злавілі. Чым усё гэта скончыцца, не ведаю. Я ўдзячны Архотам, асабліва Лэлі. Клапацілася пра мяне, як пра сына. Калі я памру і не дажыву да незалежнасці Грузіі, калі будзеш чытаць гэта, прыгадай, што быў нейкі ўцякач, які ахвяраваў сабою дзеля айчыны. Мая сустрэча з Чалакашвілі. Я ніколі не зганьбіў майго правадыра. Я ніколі не кінуў зброю і не кіну яе да самой смерці. Будь моцным, грузінскі народзе. Будучыня за табою. Вечная памяць грузінскім воінам. Тама Баліяуры. 33 гады ад нараджэння. Вёска Ахіелі. Праз 10 гадоў ахвярнай барацьбы у студзені 1934 года аблочаны камуністычным урадам забойца стрэлам праз акно смяротна параніў Таму Баліяуры ўва сне. Толькі пасля распаду Савецкага Саюзу адкрылі ліст Томы. Ліст прэзідэнту ЗША. Гісторыя Датвіі. Просьба ад прадстаўнікоў Хаўсурэці да Вялікага ўраду Амерыкі. Нашыя людзі з Хаўсурэці непакояцца. Бальшавікі адбіраюць у нас права да веры. Хочуць зрабіць калгасы. Але мы ніколі не пагодзімся на гэта. Гэта праўда, што ў нас няма зброі, але мы будзем мужна біцца мячамі ды кінжаламі. Вы моцная дзяржава, дапамажыце нам і выратуйце нас.
Інакш мы не ведаем, што рабіць. У той час у Хаўсурэці прыехала сужэнства. Сказалі, што амерыканцы. Яны ездзілі па Хаўсурэці і агітавалі супраць камуністаў. На самой справе яны былі дзяржаўнымі агентамі. Шмат тых, хто змагаўся супраць камунізму, апынуліся ў Лікакелі. У той час Датвія быў у лесе і перасцерагаў ад кантактаў з гэтымі амерыканцамі. Не адчыняйце ім і не размаўляйце з імі. Пачалі пісаць ліст прэзідэнту ЗША. Яго напісалі пад іх дыктоўку. У выніку дзеянняў агентаў дайшло да арыштаў. Злавілі 14 хаўсураў. Але пакуль не арыштавалі Датвію, гэта не мела вялікага значэння. Ён абараняў сваіх людзей, хаваўся ў лясах, ніхто не ведаў, дзе дакладна. Адбіваў усіх арыштаваных. Пасля арышту Датвіі людзі казалі, што ім канец. Калі да хаўсураў дайшла вестка, што Датвію арыштавалі, тады ўсё пасыпалася. Назаўтра арыштавалі самых актыўных праціўнікаў камуністаў сярод хаўсураў. Сябра Датвіі Ніко Бучашвілі, які разам з ім доўга хаваўся ў лесе ад камуністаў, падкупілі. Пра гэтую здраду ніхто не ведаў. Аднойчы да яго завітаў Датвія. Падчас візіту Ніко запрапанаваў тост. Датвія пагадзіўся. За братэрства. Магчыма, Датвія ўжо нешта падазраваў. Ён выпіў кілішак, ад якога пачуўся сонным. Нарэшце ён заснуў. Ніко хаваў прадстаўнікоў спецслужбаў у сутарэнні свайго дому. Ён іх паклікаў, каб схапілі Датвію. Было такое правіла: не сядае за стол той, хто на ўваходзе не аддасць зброю гаспадару. Датвія хацеў мець кінжал у руках, але ён быў п'яны. Ніко таксама арыштавалі. Праз пару дзён пасля арышту Датвіі, якога расстралялі, ён загінуў, не пакінуўшы нашчадка. Таксама загінула ўся яго сям'я. Выгнанне з раю. Быў 1953 год, калі нас выселілі. У гэтым годзе памёр Сталін. Я памятаю, як гэта абвесцілі па радыё. Мне было 3 гады. Нас выгналі, выселілі. Старэйшаму сыну было 5 месяцаў, калі мы выехалі. Я захутала яго ў шаль, апранулася і пайшла адтуль пешшу ў Барысаха. Перавозіць багаж нам дапамагаў конь або мул, але шмат нельга было ўзяць, толькі пару рэчаў і ўсё. Там засталося шмат добра абсталяваных дамоў. У нас былі аздобленыя шафы, мэбля, усё засталося там.
Мы забрали, что змаглі ў мясцовасць Корша. Муж дапамагаў. Сама бы я не дала рады з дзіцём. Ён, бедны, гэта цягаў. Ён не змог усё перанесці цягам аднаго дня. Вяртаўся туды, начаваў і наступнага дня ішоў назад. Урэшце там засталася толькі ежа. Ён пайшоў па яе, але больш не вярнуўся. Паўсюль былі банды. У мужа забралі ўсё, што ў яго было. У нас нічога не засталося. Усё забралі бандыты. Такія знішчаныя жыццём мы прыйшлі ў гэтую даліну. Так званыя людзі ўраду працавалі ў вышэйшых дзяржаўных органах. Яны вырашылі, што мы мусім з'ехаць адсюль. Прымусова, калі б мы супраціўляліся. Пазней хіба прыехалі адмысловыя атрады і выганялі людзей. Яны таксама намагаліся нішчыць тых, хто спачатку супраціўляўся. Натуральна, было цяжка. Мы думалі, што такога другога месца для жыцця не існуе. Тое месца, дзе чалавек нарадзіўся, гадаваўся, і дзе жылі яго продкі, цяжка пакінуць. Сыход быў роўны смерці. Мы дабраліся да Барысаха, а туды праз 4-5 дзён прыехалі машыны. Нас у іх пасадзілі і прывезлі сюды. Я памятаю, як было страшна. Дрэваў зусім не было, толькі палі. Калі дзьмуў мацнейшы вецер, ён адразу зрываў усе дахі, бо іх кепска паклалі. У хатах было поўна пяску, што нанёс гэты вецер. Не было ніякай дапамогі. Дроваў таксама не было. Не было электрычнасці, не было вады. Мы за кіламетры хадзілі па ваду. Мы страшэнна пакутавалі. Гэта ўсё было для нас бядою. У 50-е гады па загадзе Сталіна савецкая ўлада пачала прымусовае перасяленне хаўсураў. Гэта была апошняя хваля рэпрэсіяў, якая канчаткова павінна была зламаць дух горцаў. Знайшлі і апраўданне, паляпшэнне побытавых умоваў горцаў. Месца таксама выбралі – Шыракійскую даліну і Гардабань. У даліне міліцыі было лягчэй сачыць за імі. У гэтай пустэчы заснавалі новую вёску. Ёй далі назву Гамарджвеба – перамога. Хаўсураў не выселілі ў Сібір. Іх выгналі з гораў у нізіны, з Грузіі ў Грузію. Амаль усе старэйшыя асобы памерлі ў пустэчы цягам года. У добрае надвор'е заснежаныя горы відаць з Шыракійскай даліны. Хаўсуры тужылі па радзіме, але не маглі туды вярнуцца. Надзея. У
50-е гады адтуль выселілі амаль усіх людзей. Ім казалі, што там добрыя ўмовы, добры ўраджай, а тут лавіна, цяжкая зіма, снег, якога там не было. Адтуль масава высялялі. Вось гара, унізе відаць нежылую вёску ў лесе. Яшчэ 3 падобныя вёскі на схіле, а 2 на вяршыні. Усе загінулі, не засталося нашчадкаў. Памятаю, як на святы прыходзілі з вёскі чалі, і тут забівалі жывёлінаў. Так рабілі штогод. Цяпер гэтае месца бязлюднае, тут нікога няма. Не будзе каму пахаваць цела ў магілу. Калісьці нябожчыка закапалі ў снег побач з вёскай і толькі вясною пахавалі. Урэшце некаторыя ўцяклі адсюль. Ім забаранялі, але яны вярталіся. Тут не было ніякай цяглавай сілы. Быдла не было. Нельга было працаваць на зямлі. Трэба было перакопваць зямлю, некаторыя рыхлілі яе кіркаю. Тым не менш, яны ўцякалі і вярталіся сюды, дзе нарадзіліся і выгадаваліся. Сэрцам яны былі тут. Тут вельмі цяжка жылося. У маім дзяцінстве ўручную сеялі і збіралі ячмень. Насенне сеялі побач з домам, каб мядзведзі не знішчылі. Памятаю, як мой дзядзька забіў мядзведзя. Ён падсцярог яго ўначы. თავობით ალექსანდრა ღორად მე თემსა სოფლის ბიშოსა ხათმად ნეზღუნი მესალმეს თეთრეულის დამადლეთ ხუძოსანსა მადილოსან შინკარზე მასუთ ნუ მაიწენსა ნუ მაიძულოს გამაგება რასაც მე მხაზე და გულზე გეხვეწები იმ მხაზე და გულზე შეიხვეწენი მშვიდობის დადებულ ვიღებ მშვიდობის გადმააყენე Kristen dagitere gari, santelsa satisa tikazas bazinsa, tresu treobasa, nicio măcar smuleze mistehe gavida. Dideba mersav madliu mersav, dideba dresav dresindel sav dul Christian. Salvo sav dideba ditsquires maglichtis mokarvesav zesad. Zism koltan gelo saut kvina sam tavrut kvina gasam arjud naxsenev. Nadi demnu angelos not kvini gam cheni mori germerti gadidet. Gadi magvel sarmagit ken sarmagit dulet kvin mekhulet dulet taubit. Tastut numait ken numait dulet rasam khalde darulde gekhwete bodna tim khazedad. Kulit shay khwetni digda sharan da umartni dit aseul. Nitre laulag midit mshvidovi damdgazat khuluam shvidovit. Kadma akridit spelgazat khuvalian barakian chamaukenidit khelisad. Krishna mashraznivti baraka dautanidit magat.
აყუდრო ჯალაფობაში კაცა კაცრიულობას ღონესად ქონებას მაუმატიდი ფეხსენებდი დებათ მაუმატებენ ღვთისკარზე თუ რა ღვთისია საულგადმადიოდა ხორცებს ვეგრებდას მოყალმე ალანს იღებდას კაცს მატრის საქონლის მაღლიანი მარა აყუდრო ჯალაფა